Кожен із нас нясе свой крыш. Хтось мовчить, а хтось кричить. Хтось за дом і за сям'ю, а хтось за країну свою. Калі бяреш такі цяжар, не для сторіс і піар. Тут ні фільтр, ні монтаж, ці по суті ёсць багаж. Света, что ты нясеш? Что говориш, куди ідеш? Кожной субботой без прикрас мы разберем усё для вас. Света, что ты несешь? Тут политика и трэш. Сергей и Ксюша без прикрас раскладут усё для вас. Хтось по Європі, хтось у стриму, по стагрому справах дым. Хтось обіцяє цілий світ, а на виході тільки блеф. Тут експерти, там гуру, а там коментар на вітру. Кожний нібито при справі, а по факту це шум у траві. Света, що ти несеш? Що говориш, куди йдеш? Кожної суботи без прикрас мы разберем усё для вас. Света, что ты несешь? Тут политика и трэш. Сергей и Ксюша без прикрас раскладут усё для вас. Коли хочешь быть у курсе, без лапши, без кулис, Сергей и Ксюша, Ксюша и Сергей у прямым эфиры разберуть увесь гэты микс. Света, что ты несешь? Света, что ты несешь? Оп, оп, все. Яшчэ адзін тыдзень адваліўся за нашымі спінамі, як кавалак дарогі пасля аўтамабіля класа С Софіка, да, на якога я зараз вучуся. Яшчэ адзін тыдзень мы пражылі ў эміграцыі, хтосьці не, хтосьці ў Беларусі. Кожны з нас яшчэ тыдзень нёс свой крыж. Ну і добра, што нехта з вас данёс гэты крыж да сённяшняй праграмы і зараз будзе глядзець тое, што мы будзем з Ксюшай вам распавядаць. Не ведаю, дзе Ксюша, не ведаю, чаму яна не з'яўляецца. Ну, ды як бы ладно, можа быць, яна дзесьці А тут ты чутно? тут, да. Не? Ну, не бачу цябе, Ксюш. Уключыў. Так, Ты тут? включила. Тут. Ну, я цябе Включила, уключыў. включила. Цябе няма. Вось, всё, ёсць. А, отлично. Так, ну, Выключила и включила. Ну, як ты гэты тыдзень несла свой крыж, Ксюша? Цяжка было, не? Нормально. Мой крыш нормально. Нормально. Ну што, з чаго пачнем? Учора ў нас было, як у Паша Сявярынца, 3 добрых навіны. Сёння таксама з пазітыўчыка пачнем ці не? Можно не с позитивчика. Можно почать с того, что один из самых жестких критиков России у американской просторы помер учора. Я кажу про Лінсі Грем.
Да, гэты чалавек тапіў за Украіну ўвесь час, і было напісана ў прэсе, што ў яго нібыта нешта адбылося з сэрцам. Короткая и неожиданная болезнь, кажется. Ну, ён у гадах быў. Я вось, на жаль, не Конечно. бачу. 71 год. Але ж іх, я думаю, ўсё ж таки на такіх пасадах вельмі добра лякуюць, таму я не буду разводзіць канспіралогію, але ж мы не ведаем падрабязнасці яго ставен смерці. Добра, Не вельмі тады прыемна. добра, тады мы выкажам яму спачуванні яму, яго сям'е. Вось, і шкада, што Украіна страціла добрага саюзніка. Ты сябра Украіны быў. Ну што, паехалі тады далей. З чого Вот. пачнем? Ну, не ведаю, з чаго ты хочаш. Давай я зараз гляну ў чат, як нас там чутно. Можа, людзі скажуць, што нас не чутно, не видно. Так, а в чате я вообще ничего не вижу. Сейчас я обновлю. Так, мгм. Всем привет. Все. Есть только один коммент. 21 человек нас глядить. Татьяна Пилипчук написала один коммент. Спадзяюся, нас чутно. І мы тады паехалі. Давай пачынай з чаго-небудзь, што ты хочаш. Я тут падрыхтаваў, значыць, скрыны, буду ставіць. Вось, на жаль, Лінсі Грэя я не закіну сюды. Нічого страшного. Такі расслаблений стрим проведем. Думаю, можна пачаць пра навіну з навіны пра Ігора Карнея. Былы палітвязень, таксама былы журналіст і супрацоўнік Радыё Свабода. Для мяне вельмі дзіўна, што зараз ён працуе на будоўлі, робіць крышы, дахі і гэтак далей. Але ж ён, наколькі я разумею, быў вельмі добры журналіст. Чамусьці яго назад у рэдакцыю не ўзялі. Вось, і вельмі цікава, што зараз ён мае нейкія праблемы з дакументамі. Ён, я так разумею, што з'ехаў у Партугалію да сваёй сям'і. Ён быў вызвалены разам з нейкай адной з першых партый кола. І я так разумею, што ён мог легалізавацца ў Польшчы ці Літве, але ж, як тады казалі нашы дэмакратычныя ці не зусім дэмакратычныя сілы, што дапамогуць усім легалізавацца. І як мы бачым, што Бабарыка з Калеснікавай вельмі добра і вельмі хутка получылі дакументы ў Германіі, але ж журналіст, які зараз не працуе на Дэмсмі і Дэмсмі у тым ліку, ён мае праблемы, і яго пашпарт ануляваны, і новыя дакументы у Партугаліі ён не атрымаў. Гэта вельмі сумна. Наколькі я ведаю, у Партугезе у яго сям'я, і ён, у прынцыпе, ехаў куды хацеў. Я проста крышачку, Ксюша, не разумею, ты подводишь, ну, типа, до чаго, што ён у Польшы не астаўся. Ён паехаў да сям'і. Ну, наколькі я вось ведаю. Так, да, я кажу пра двойственнасць гэтай сітуацыі, што з аднаго боку, калі б ён застаўся ў Польшчы ці Літве, можа, у яго было, відавочна, у яго было б усё добра з дакументамі, але ж чалавек мае права паехаць да яго ж сям'і. Яму вельмі нашмат прасцей жыць з яго роднымі. Ну, конечно. І калі ён выязджае туды, куды ён хоча, ён ужо ўсё, не мае ніякага права, ніякіх доказаў, але чалавек адсядзеў 5 год у Ну, я правильно разумею, Ксюш, я правильно разумею, ты кажаш, што у Партугаліі няма умоў, типа Дэмсілы да Партугаліі не дабраліся, і таму вось Ігар паехаў не ў тую краіну, дзе
то бок паехаў у тую краіну, куды нашы дымсілы яшчэ не дацягнулі свае рукі, свой уплыў, там не зрабілі пашпарта, не зрабілі лёгкае жыццё, да? Ну, Так, так, понятно. легкая. Так, я ставлю зараз вось коммент, значит, ВН. Я тоже жалела Игоря, пока уважаемый Токтаров не обратил внимания на последний абзац сообщения. Ну и контрольный стрел уже с хрустального сосуда тяжко... Ну, то есть у него паспорт аннулявали. Вось. И... Что ты по гэтаму каменту хочаш сказаць? Ты казала, што ён нам... Што ў яго ўсё роўна, нягледзячы на тое, што чалавек мае праблемы з дакументамі. Зараз, як я разумею, яго няма яшчэ міжнароднай абароны. Усё роўна ён афіцыйна працуе, ён мае дакументы па сваім, получаецца, прасрочаным дакументам, ён можа працаваць у Партугаліі. Таму гэта такая сітуацыя, якая амаль немагчыма ў Польшчы ці Літве. Калі людзі чакаюць на абарону, яны афіцыйна не могуць працаўладкавацца ніяк. То есть там, дзе нашы дымсілы не дабраліся, там з аднаго боку чалавек чакае дакументы даўжэй, а з іншага боку ён можа вельмі добра неяк жыць там і легальна працаваць. Ну, вельмі добра мы не ведаем, як вельмі добра, таму што, знаеш, калі чалавек быў журналістам... На будоўлі не вельмі добра, але ж усё ж такі... Не, ну, можа, там заробак нармальны, там, но гэта так сабе, ведаеш, калі там чалавек быў журналістам, стал, гэта такое, таксама, цяжкая праца, тым больш, што ён не малады. Вось. Ну, і працягнем тады пра убежище, што отказывают в убежище. Белорусам отказывают в международной защите в Польше из-за истечения сроков давности по протестным статьям. Мост Гэта Медиа. вельмі цікавая навіна. Чаму цікавая? Гэта нармальная навіна, то бок некаторыя беларусы, ты сама добра ведаеш, ездзяць у Беларусь, вось, вяртаюцца ў Польшу, на іх ужо даўно звярнулі ўвагу літоўцы, палякі, ну і как бы гэта, я лічу, справядлівая рэч, напрыклад. Ну, не то, што я там хачу на сябе нацягваць, але многія людзі, у тым ліку я, мы не ездзім у Беларусь, мы не маем магчымасці. А калі вы маеце магчымасць, ездзіце ў Беларусь, такія там ёсць. Ну, відавочна, ну тады, ну навошта траціць на вас там нейкія нават рэсурсы, там корачкі, пластикі, едзьце ў Беларусь, там і жывіце, я лічу, гэта справядліва. З аднаго боку так гучыць, а з іншага боку ёсць людзі, якія паехалі па працоўнай візе, напрыклад, яны былі супраць Лукашэнкі, яны ўдзельнічалі ў пратэстах і толькі у іх і з'ехалі, ездзілі да сваіх бацькоў, малі права, таму што яны былі з працоўнай візай, не з міжнароднай аховай, напрыклад, і ў нейкі момант да іх сваякоў прыйшлі. Я ведаю такія выпадкі, калі да чалавека ўсе 5 год не прыходзілі, а потым раптам пра іх успомнілі. Таму усё, як кажуць, не все так однозначно. Вот, не, поэтому... Ну, понятно, да. Ну, понятно. Но просто артыкул падаецца так, што вось, глядзіце, там, усугубляюць заканадаўства, но мы ж ведаем шмат выпадкаў, калі... А некаторым людзям ввогуле делали фіктыўныя дакументы, што яны нібыта прымалі ўдзел. Вось. Ну, я думаю, што... Таксама, мы ж сяго не ведаем, но я таксама думаю, што і АБВ, і ДБВ Літвы, яны как бы лепш валодаюць сітуацыяй. Вось, я ні в коім разе не хачу нікаму з беларусаў там зла, там, чи чагосьці такога дрэннага, но навошта гэта міграцыям Польшы і Літвы і іншых краін, калі людзі ездзяць і все ў іх, ну, нармаль. Але ж я кажу не про тых, хто ездзіць, тых, хто ездзіць, опять же, ты в какой-то момент можешь ездить, а потом в другой момент за тобой пришли. То есть Беларусь же такая страна, что все непредказальное крыху. Ну, ведаеш, Беларусь такая дзіўная краіна, што да адних прыходзяць, да,
да абсалютна невядомых салдат, да іх сваякоў прыходзяць. А да фігур публічных, которые з'яўляюцца лідарамі пратэста, іх сваякі нармальна жывуць, і ніхто да іх увогуле не прыходзіць. Вось гэта дзіўна. Ну, а Вот тут гэта іншае пытанне вельмі дзіўнае, таму што як казалі пра таго ж Казарцеву, вспомнил вчерашний наш эфир, как он боялся, что вот если узнать, что он супрацоўнік Еўрарады, то да яго сваякоў прыйдуць. Але ж ты пісаў пра тое, што ты працуеш на Еўрараду ва ўсіх сваіх соцсетках, і ты публічна казаў, што ты журналіст Еўрарады. І то бок да журналістаў Еўрарады, да іх сваякоў ніхто не прыходзіць. Але ж да маёй маці, калі я з'ехала, 5 разоў прыходзілі, 3 разы афіцыйна, 2 разы толькі на размову, дзе я, што я і гэтак далей. І вось дзіўна, хто я такая? А тут цэлы журналіст Еўрарады, які, як кажа Свердлоў і іншыя, што яны борюцца з рэжымам Лукашенка і дапамагаюць змене рэжыму. Але ж іх ніхто не заўважае, іх сваякоў ніхто не заўважае. Гэта вельмі ну, цікава. вось гэта і Можа, дзіўна. да. Ксюш, не хацеў цябе перабіваць, але тут яшчэ такі ёсць момант, што у параўнанні з іншымі фігурамі супраціва, якія нібыта прадстаўляюць пагрозу рэжыму Лукашенка, Казарцеў проста як моська супраць слана, да? Я маю пад увагай там і там Дабравольскіх, там і там іншых Конечно. таварышаў, ты ведаеш якіх, што ну хто такі зашквараны Яўген, он просто што дыскрэдытуе цалкам просто нахабна дыскрэдытуе СМІ, дыскрэдытуе рух. Вось. Ну і што? Калі мы з гэтым скончылі, тады можам перайсці до маёй любімай тэмы. Я Так, толькі можам, да? дадам одну вещь, што я заўважыла, што нешта на гэтым тыдні пачалі разганяць гэтую тэму з адказамі ў міжнароднай абароне. Гэта вельмі дзіўна, таму што недавно была навіна аб тым, што афіцыйныя дадзеныя Польшчы, што колькасць станоўчых рашэнняў па міжнароднай ахове стала больш, чым раней. Таму вельмі дзіўна, чаму так. Я не ведаю. Толькі пытанне ў мяне ёсць. Таму можам пераходзіць да нашай нівы. Ну, сябры, нет, мы зараз зайдзём, пачытаем каментары. Як мы учора Конечно. абяцалі, што будзем пасля кожнага типа блачка. Ну, так, ну, мало каментароў, чутно, видно, окей. Всем привет. Бачу Ксюшу, ставлю лайк. Вітаю спадарства. Вітаем Белагентуру. 39 гледачоў нас глядзіць. Магчыма, таму што мы выйшлі сёння у такі час людзей. Ну, нам-то што? Дарэчы, Ксюша, мне тут один чалавек напісаў у лічку, просто, дарэчы, узгадаў. Кажа, а якая ў гэтай Ксюшы матывацыя з табой выходзіць у эфір? Ну, как бы я кажу, што ну, у чалавека ёсць два чата. Я спасылкі пакінуў у апісанні, сябры, подписывайтеся. Шмат там інфармацыі, і там можна блогерам нават і навіны браць, ну, не падтымліваць, а браць цікавыя тэмы. Ну, я так тоже подумал, ну, сапраўды, навошта табе са мной выходзіць у эфіры, вось, калі я нават з табой не дзелюся ні донатамі, нічым. Ну. Мотивация. У меня свалилась моя... Ничего, не тлумачь. Все бачили, что свалилось, и ты поставила. Окей. Мотивация. Так, Ты просто да. разволновалась, наверное, и это Не, я тебя ногой выдало. дернула. По Фрейду, знаешь, як бывает, что нечаканное пытанне, и у человека, опа, и нечто упало одразу. Ну так что, отповедешь? Конечно. Давай. Конечно. Ну, раней я у Твиттері была вельмі актыўна. Зараз я менш туды пишу, тому что там мяне кожны другі пабаніў з беларускай тусовачцы. И, собственно, я поэтому завела канальчик и начала на других пляцовках писать. И у меня... Собственно, почему я завела канальчик в телеге? Потому что я психанула, на самом деле. У меня
раз вы меня здесь не читаете, раз вы меня здесь игнорируете, я пойду на другую аудиторию. Окей, вы меня там не читаете, я в Facebook, типа, в телеге меньше читаете, я пошла в Facebook. В Фейсбуке тоже там некоторые побанили, ну, я пошла в YouTube, просто такая возможность появилась, вот, почему бы и нет. В целом, я давно, на самом деле, думала про подкастик, но мне очень лень, я очень ленивый человек То в есть, таких вещах. то есть получается, що ти мене використовуєш, і я тебе використовую, так? Не, ну тому Конечно. що, не, ну тому що я тобі скажу, що я в ефір ну, виходив би у таким форматі з любим чоловіком, який має хенч, має жадання, і я завсёды пропоную людям, коли хочете, виходьте со мною в ефір, хоч ми можемо це робити кожен день, коли вам є що сказати. Ось, ну окей, то бок ти хочеш, ну, за кошт мяне, типа, да, распаўсюдзіцца растиражироваться у Ютубе, так? Ну окей, не, ну, ну, как бы, ну, Я нормально, хочу типа. говорить свою правду, чтобы меня слушали. Это основное на самом деле, потому что, ну, на мой взгляд, я вообще вот, собственно, когда я даже чатик создала дворовой, я не хотела это делать. Но я такая, блин, может кто-нибудь создаст чатик, но никто не создал, я создала чатик своего района. И вот тут то же самое. Ну, может, кто-нибудь начнет говорить как-нибудь вот те вещи, которые я озвучиваю, они же не только мне близки. Вот. И очень мало таких людей. Ну, вот ты, там, вирус, на нас раз-два я общался, Скинзерев, еще кто-то. Мало людей, которые говорят не в повесточке. И поэтому ну, хотелось бы, чтобы эта позиция становилась чуть более мейнстримовой. Поэтому мне очень не хочется, на самом деле, с одной стороны, мне выходить озвучивать, а с другой стороны, а никто другой ну, не появился, вот, никто не согласился с тобой, не хочет пойти, Окей, например. я збольшага зразумеў. Ну, видишь, справа ў тым, што ты кажаш, што таких мало, таму што усе нармальныя людзі, яны как бы абслужваюць павестку, дэмсіл, маюць как бы грошы. Мы сёння будзем ніжэй пра гэта казаць, я там распавядзем пра нашу ніву. Вось. А мы там, атрымоўваецца, там з вірусам, з яшчэ з кімсьці мы маргіналы. Скіндзераў, Конечно, он я ж тоже. бизнесовец. Не, мы маргиналы у плане, у нормальном плане. Маргинал это значит по-гречески, который с краю. Ну, с краю Вот я чего-то, то ведаю. есть, вот. Ну, они там типа... Вот, Скиндерев, он бизнесмен, и поэтому, ну, он, да, ну, он с деньгами, да, а мы, получается, что как бы нет. Вот, я не знаю там, как ты, за что ты живешь, вось, ну, ты не на грантах, я наколькі разумею, там, поэтому, Нет, а если конечно. была на грантах, то ты ж, тебе ж любой Я человек может пробилась запытаться, нечто свое, думаю. ну, ты ж бачыш, что я задаю любые пытанні, то бок, которые люди Конечно. пишуць, і я не бачу, как бы, сэнса іх не задаваць, тому что, ну, мы ж будуем з Я табой адказваю ўсе пытанні, на мы якія з магу. табой же будуем дэмакратычны свет, правильно? У которым трэба адказваць Конечно. на пытанні, якія касаюцца актывізма і грамадскай дзейнасці, на ўсе. Вось, І гэта добра. вельмі добрае насамрэч пытанне, якая матывацыя, што чалавекам движыць, і заўсёды трэба глядзець і хто фінансуе і чаму ўвогуле чалавек пайшоў у гэта. Ну, я казала, год назад моя мама памерла, і у меня, так сказать, сошли вообще все фильтры, потому что одна из причин, по которой она умерла, это то, что не было шунтов вовремя, 2 месяца ждала шунт, потому что санкции, сложность в оплате, да, напрямую на эти шунты, на них нету никаких санкций, но из-за проблем с оплатой, из-за проблем с логистикой, они переквалифицировались на Китай или Корею, я не помню, вот, и, собственно, из-за этого была долгая очередь, и, ну, я была очень злая в тот момент, в том числе на демократические силы, которые вот топят за санкции, а обычные люди вот так вот потом в больничке очень долго ждут каких-то компонентов и умирают. Вот. Это одна из тоже мотиваций. То есть у меня очень много злости в этом плане, и поэтому мне хочется говорить. И у меня нет ни одного человека в Беларуси, которому бы можно было на меня давить.
у адрозненне ад іншых. Добра, давай мы Так, зараз паразмаўляем пра нашу гераіню. Учора ты сказала, што значыць наша ніва гэта нейкая там галерэя там мастацкая, так? І так. гэта гаварыў Скіндзераў, Зміцер. І кароче, я І не думаю, ну толькі з блин, ну Кіндером неужели шмат што это так? казаў. Я праверыў інфармацыю, праверыў яе са штучнай інтэлігенцыяй, правёл сёння за гэтым цэлую раніцу. Вось і насамрэч, паважаныя сябры, наша ніва гэта СМІ. Жоўтая, неаб'ектыўная, не беларуская, я бы сказал бы антибеларуская, которая абслугоўвае пульхір антыбеларускіх дэмсілаў, но гэта СМІ. Ну насамрэч. Вось. Згодна Так. інфармацыі літоўскіх рэестрах, наша ніва сапраўды з'яўляецца сродкам масавай інфармацыі. Вот. А наша ніва фундацыя зарэгістравана як публічная некамерцыйная установа. Вось. Гэта юрыдычная форма арганізацыі, а не статус СМІ. Вось. У адкрытых базах часта і мне прыслаў сёння спарыш, адлюстроўваецца асноўны від дзейнасці мастацкая творчасць. З-за чаго у некаторых людзей складваецца абманлівае ўражанне, што арганізацыя зарэгістраваная як мастацкі салон. Але у іх статуце ёсць, так паказвает проста некамерцыйны, камерцыйны этот, который, блин, как он называется? Ну, реестр показывает коммерцийный, Так. что это мастацкая творчасць. У них там записана журналістыка, інфармацыйныя агенцтвы, выдавецкая дзейнасць. Разам з гэтым прысутнічае і арганізацыя бізнес-мерапрыемстваў, перакладчыцкая дзейнасць, фотапаслугі, маркетынгавыя даследаванні і шэраг іншых відаў дзейнасці. Вось. Так што это не з'яўляецца парушэннем закона, но гэта СМІ. То бок, ну, калі мы будзем казаць, што гэта не СМІ, мы будзем как бы лашарамі, і нас староўда будзе усміхацца сваёй лісіяй ухмылачкай. Дебілы. Вось, не разабрались і говорят. Сябры, таму я сам называл гэта мастацкай галерэяй, я там прызнаю сваю памылку, не ведаю як Ксюша, і гэта нічога не Я мяняе, таксама но вызнаю сваю памылку і выбачаюся. Гэта СМІ, гэта вельмі добра, што гэта СМІ, таму можам і таму ісці можам далей потым прыўлікаць іх да суда, прыцягваць да адказнасці, таму што яны вельмі дрэннае СМІ, якое дэаноніць беларусаў, якія ў Беларусі разам з байполам, которые займаюцца хернёй. Вось. Раз яны СМІ, так, значыць, мы можам з імі размаўляць як са СМІ. Гэта вельмі добрая навіна, а я выбачаюся за дэзінфармацыю. У адрозненне ад нашых СМІ Нет. я прызнаю все свае памылкі. Не, гэта так, вот, я, значит, ставлю, я ставлю сейчас. Ты вообще смотришь, ты видишь, что у нас на экране? Вижу, Окей. вижу. Вот, я зараз поставил, значит, тут выручка за 22, 23, 24, 25 год. В 25 году у их был приход 1 300 000 евро. 1 300 000 евро. Вот, сябры, кто хочет, можете взять калькулятор сейчас и посчитать, да, разделить это на 12 месяцев и умножить на 17. Получится 6 тысяч евро. Отнимем налоги, 17 у них сотрудников, поясню. У них было раньше меньше сотрудников, но вы бачите, что у них все росне, да, 22 год 527 тысяч, потом почти миллион, потом за миллион и зараз 1 300 000. Вось. І супрацоўнікі ў іх таксама колькасць павялічваецца. Вось. І калі мы возьмем, груба адрэжам ад 6 000 падаткі, будзе 3000 сярэдні заробак. Ну там насамрэч зараз я вам покажу 3400. Вось зараз вот так. Так. Средний заробак. Вот он. Видите, да? 1 мая 2006 года 3400. Это грязными. Вось. Если мы возьмем, напрыклад, таго хлопчыка сімпатычнага, які чытае на нашай ніве фейки, и возьмем Насту, ну, понятно, что у их, значит, розная ступени дохода, да?
Для Літвы гэта лічыцца вельмі вялікім, заробкам, вышэй за сярэдні. Ну, можа, там не вельмі вялікі, канешне, можа, там, іншыя там бізнэсоўцы атрымоўваюць больш, але, такія вось, офісныя, скажем так, ну, не мышы, да, а офісныя там супрацоўнікі, ну, это, ну, рэальна, вялікі заробак. Это айтышны заробак, прычым можа нават наверное, сярэдні. Калі у 20-21 годзе гэта быў нават вышэй за сярэдні, я калі працу шукала, у тым ліку ў Літве, могу казаць, што гэта вельмі добры заробак для Літвы. Там нават у айцішцы вельмі малыя заробкі, а у журналістыкі там столькі не атрымоўваюць увогуле. Вот, Маю на ну ўвазе літоўскую журналістыку. ладно, як думаешь, сколько, ну, вот просто чисто, як ты думаешь, сколько атрымоўвае Наста роўна? Не ведаю. Ну вось, я табе даў лічбы 3400 брутта, Ну, по логике, ну, 1005 дакладна, думаю, мае. Калі там супрацоўнікі менш з меншым уровнем опыта, яны дакладна зарабляюць меншыя заробкі, таму у сярэднім хлопцы атрымоўваюцца неяк так. Не, ну это понятно, но я ж у тебя конкретно пытаюсь. Ты можешь, Я скажу, ну, 1005, я думаю. Ну, что 1005, такое. ровно столько, А сколько хотел яшчэ ж ты Кнырович от Латушка, да? За то, чтоб он так, включился в барацьбу, каб вызволить Беларусь, да? Так, то так, не есть менш. Яны рызыкуюць толькі не менш за гэтыя, думаю, заробкі. я зараз, Ксюша, вывел на экран то, што Роўда з'яўляецца кіраўніком і дырэктарам, яна сама руліць, гэтым караблём. Сама, то бок, мадам 31 год, вось, і такіх, вяршынь, дасягнуць, как бы, ну, я там шчыра, как бы, м ну, белай завісцю зайздрошчу, але, калі б гэта былі, напрыклад, яе, грошы, якія яна зарабляе у чымсьці сваім, гэта адно. Но, наколькі я разумею, гэта грошы, падаткаплацельшчыкаў захада, может быть, Амерыкі, может быть, гэта ўсайд. Вось, і тады тут узнікаюць пытанні. А пытанні такія. У адкрытай справаздачы, это все, сябры, я взял в адкрытых крыніцах, не пазначана, хто менавіта, прадстаўляе гэта фінансаванне. Донараў няма. Ну, бачна толькі агульная сума. Вось, і больш чым за 1 мільён еўра, і, кто такая вот Наста? Вот кто рулит, вось гэтым, вычварэннем? Красавица, комсомолка, спортсменка, фанатка Машэнскага, да? Сімпатычная, жанчына, ну, просто, ну, ёкарны бабай. Мне вельмі цікава яшчэ вось што. Як я разумею, яна з 20-го года з'яўляецца дырэктаркай нашай Нівы? Я не ведаю. На дадзены момант, вось па паперы, якая ў нас тырчыць, на гэтым, на экране, яна, 25-й год, яна з'яўляецца дырэктаркай. Там же еще был такой Горбацевич, тоже очень мутный, персонаж, Так. тоже, цікавы хлопец. Проста І за калі яна нават 3 гады з'яўляецца дырэктаркай, вельмі цікава, як у 28 гадоў, напрыклад, стаць дырэктаркай самага старэйшага СМІ Беларусі. Што для гэтага трэба зрабіць? Вось мне цікава. Не-не-не, Вось. не-не-не, ты не путай, ты заблуждаешься, извини, слово не путай, можа, не А, вельмі добрае. Наша Ніва, яно, было, першым, ну, старэйшым СМІ, но яно з Настай Роўдай ніяк не звязана, яны проста ўзялі брэнд, падхапілі, і, ну ну, ты ж сама разумееш, чтоб там але ж брэнд спасылацца усё. на Богдановича, который там работал, на Якуба Коласа, по-моему, тоже он там працаваў. І вось гэта такі маркетолагічны ход, можа, там рагатка ёй падсказала, не ведаю. Яна ж там кніжкі в туалеце фатаграфіруе свае і такім спосабам, ну, робіць бестселлеры, да. Вось, таму што вось так.
Усё Гэта роўна пра яны ўзялі гэты брэнд і яны на ім паразітуюць, так сказаць. ну, як бы да. І проста незразумела, чаму, как бы чаму людзі не задаюць пытання, ну, мы-то задаем з табой, то такое великое фінансаванне, ну, магчыма, яно там, конечно, не как у там этого Дональда Трампа там, потому что там же все-таки краіна, но Ну, ўсё можа, роўна. у іх яшчэ ёсць офіс, можа адняць гэты заробак. Але ж, наколькі я ведаю, сярэднія журналісты не атрымоўваюць 3000, таму гэтыя дзеці на гэтыя грошы, наколькі я разумею, ідуць толькі да вярхушцы, таму што на вярхушкі, таму што журналісты ў сярэднім 1002 атрымоўваць максімум, вось сярэдні, нават у еўрараду, наколькі мне вядома ад некаторых крыніц. Ну, Вось. мне цікава, колькі зарабляе Наста, не потому што проста мне цікава, это не яе прыватны бізнес і Конечно. дырэктарка, і празрыстасць павінна быць. Я там, значит, паглядзеў, паставлю яе, калі ў мяне ёсць, яна давала, значит, интервью нашей Ниве сама себе и писала там свои жизненные приоритеты. Так, наверное, нет у меня, но я почитаю сябры. Короче, ну, не буду все читать. Ей там типа исполнился 31 год, и она, значит, пишет, что в своем житті она там ни на одну крупную посылку, покупку не собрала, все спустила на путешествие. Объездила 52 страны свету, и описывает, где она там была, в Иордании, ну, в Лондоне, все, Халезина понимает хорошо, чему Халезин у Лондоне живет, там такая атмосфера театральная, вот. И жилья не купила там, ну, как бы четко, да, вот показывать людям, которые выживают без жилья, без падтрымки, которым дают там 300 евро, калі яны прыязджаюць. І вось гэтая мадам, значыць, яна распавядае, як яна живе и, ну, как бы не соромится, то бок. Если бы она это рассказывала в чате реформаторы в каком-то закрытом канале, да, как бы они там делились, ну да, это было понятно. Ну, а так, правда, она написала, что основную, так, сейчас, подожди, она основное, она проездила до 2020 года. Ну, то есть до типа революции. Тоже цікаво, да? То есть ей 31, то есть тады ей было там 24-25. Вось. І гэта пры тым, што яе там матуля, да, працуе на дзяржаўнай працы, вось, которая под Што ее санкцыямі. матуля. Это, ну, навошта мне это казаць? Ну, тут, ну, навошта? Ну, да Ну 20, окей. вось, баця яе таксама просто там, ну, что-то там слесарь там или хто. А. Вось. Ну, магчыма, там брат у Гуцеріева работал. Можа, брат ей спансаваў, можа, у нее хто-то быў, но ўсё роўна цікава. Цікава, адкуль грошы. Это ж, ну, как бы дорага. Дорага. Вось, я ж не пра зайздрасць. Потому што распавядаць Я беларусам, разумею. якія збіраюць там па 50-100 евро там на аперацыі, на пратэзы, і распавядаць такую жесткасць, што, ну, она любит путешествовать там. Вось. Так Ну, што, на путешествие маю права, але ж цікава, наколькі я ведаю троху журналістаў, з якімі я троху калісьці размаўляла, у іх няма такіх заробкаў, каб столькі путешествовать і па такім дарагім краінам, па якім якія пазначаны ў гэтым артыкуле Насты. А яшчэ ёсць такі Сергей Роўда, мне сказалі, прапагандыст на СТВ, цікавы, мае ён нейкае дачыненне да Насты. Не адзец яе, але не ўсё ж такі. ведаю. Ну, тоже вось, ну, цікава, да, што Сам журналіст. жанчына узначальвае, значыць, пратэсныя СМІ, змагаецца ну, правда, она там так змагаецца, канешне, што да, і ўсё нармальна, ніхто нічога, ўсё чыкі-пукі. І цікава, колькі яна, да, ну, атрымоўвала грошай, калі она ж сама смаладзечна.
І калі Мгм. яна працавала ў сваіх гэтых першых газетах беларускіх, колькі яна там зарабляла грошаў. Ну ты вось уяві, да, што сколько можна было зарабляць у Беларусі журналістам, да, ну максимум там 1000 какую-нибудь, а тут она Ну, 5 вынимает, ну, как мы думаем, конечно, мы ж не ведаем, да, вось, мы гэтага не сцвярджаем, но цікава. Настя, мы жадаем табе здароўя, здароўя, усяго табе самага, ты прыгожая жанчына. Самое такое прыкрае просто, што ты дыскрэдытуеш барацьбу людзей. Людзі сядзяць у турмах, э, у іх ім ніхто не дапамагае. Зараз-то дакладна, таму што людзі нават калі б і дапамагалі, там пасылалі какие-то грошы, то сем'і палізняволеных просто іх баяцца браць, потому што знаюць, што іх могуць зліць і ў іх будуць большие праблемы. Ну, а вы такія прыгожыя, радуеце нас, жывёце в кайф, да, везде ездзіце. Понятно, што вам такая рэвалюцыя вельмі па кайфу. Вельмі па кайфу, ну, спадзяюся, што калі-небудзь прыйдзецца несці нейкую адказнасць, як таму же Матольке, як таму же Азараву, вось, за тое, што вы робіце. Таму што вы самае галоўнае, што няма справаздач. Хто вас фінансуе, каму вы служыце? Я вось думаю, што цікава, вось каго, хто лепей фінансуецца? Савецкая Беларусь или наша Ніва? Вот як ты думаеш? Я упэўнена, што наша Ніва, таму што нават былі апублічаны заробкі Азаронка, наколькі я памятаю, у 2021 годзе, і там было нешта 1500, нешта такое. Не больш за 2000 2, чаго? дакладна. Еўра ці рублёў? Даляраў. Не больш. Я не помню дакладна, но точно это не была такая сума, за которую стоит ганьбіцца, як гэта робіць Азаронак. Вось, таму гэта, ну, дакладна, Азаронак же не рядовой человек, он же топовый журналист лічыцца на СТВ, таму, думаю, там Не, ну заробкі Настя вельмі. тоже топовый, Настя тоже топовый. Так, Настя в топе, але ж Настя в пуле. несопоставімыя заробкі. Ну так. Я таксама думаю, што яна, калі 5 нешта там мае. Стоп, ну так мне так падаецца. Так, таму што в Гэта Беларусі нармальная зарплата, але ж меня іншае пытанне пра якасць журналістыкі ў нашай Нівы, гэта першае. Я не бачу там за што столькі плаціць. А па-другое, як стаць у такім узросце, як атрымаць такую пасаду ў такім узросце. Вось гэта цікава. Вось. Ну не, тут справа нават не ў пасадзе, тут же справа ў тым, што чаму на ёй сканцэнтраваны такія фінансавыя плыні, понимаешь? Ну реально, ну хто яна, да? То, што там якая яна журналістка, Ну, якое, пасада ну, подразумевает как раз таки гэты фінансавыя плыні. Там вось я вот, і кажу. і тут же давай на чыстоту размаўляць, што мы бачым у нашай Ніве, да? Рэкламу сырков Машэнскага, рэкламу лукашэнкаўскія наратывы. У чым тут ёсць барацьба? Вообще незразумела, вообще. Машэнского отмывает у нее Кнырович, Лойко. Постоянно, вот раньше было, сейчас где-то... Ну, а Машинский молодец. Живет себе за границей, да, там типа, вот, помогает нашим, они помогают ему, чтобы про них там пытания не поднимали. Вот. Ну что, давай почитаем чат. Может, смотри, чат вообще мертвый. О, нет, не мертвый, ты Ну, что? А я нет, думал, если мертвый. Так, так. Так, смотри тут. Добра, што памылкі прызналі, каб яшчэ прызналі, што ўкід пра спутнік казарцев таксама памылка была б наогул топ. Не вельмі разумею там я слухай, писала про гэта, точнее, нет, я не писала. Но мы вчера не, я скажу белагентуре, мы учора не закраналі ўвогуле тэму таго, што у гугле у выдачы выдалена нешта. Але ж таксама цікава, што раней гэтай плашкі не было, таму мы не краналі гэтую тэму, таму не за што выбачацца. У сваім канале я про гэта сказала.
Можа, там і выбачусь. Можа, мне гэта адказ белагентуры или што. Да, 3200 вирус пишут, они получают, как бы, типа, журналисты. Ну, не ведаю я прям, что получают журналисты. Я не думаю, что... Я вот видел этого, который, как его, который делает, ездит по встречам, друг Лукашука, Свердлов. Я его как-то видел, он вообще, как бы, я думаю, что он даже, может, и 500 не получает. Но думаю, может, он как корейка, да. Вось такие, вось. Так, там, так. Вірус пацвярджаю. Так, вірус. Я пост выпусціў на гэтую тэму. Так, сябры, не ругайцеся, калі ласка. Так, ну, короче, тут вирус сцепился с белагентурой. Да. Чего к девчонке доколупался? На нашу Ниву выделяются деньги, как на СМИ, а не на помощь для депортированных белорусов. А если это пытанне да мяне, то так, я ж не супраць. Я просто у меня пытанні да празрыстасці. Не указаны донары, не распісаны, куда ідуць грошы, хто сколькі дае. А самае ж галоўнае гэта донары, то бок хто дае грошы, перад тым ідзе і справаздача. Вось і ўсё. Што І яшчэ працуе ў нашай Ніве? Гэта вельмі цікава. Мы ведаем толькі роўду. Можа, там амазонак працуе на фрылансе, мы не не, ведаем. роўду і ведаем гэтага хлопца, который, ну, не памятаю яго там, хлопец, который ну, на відэах размаўляе. Ну, я Вось. зразумела. Мгм. Ну, І там што інфлюэнсер значыць просто не і хоча што такі. значыць, чего дакапался? Она атрымоўвае грошы ад падаткаплацельшчыкаў захада, і яна, на мой У тым погляд, ліку твае грошы таксама ты калі мы будуем падаткаплацельшчыкі. калі мы будуем дэмакратыю, чалавек павінен распавядаць, сколькі ён атрымоўвае грошай. Дзякуй вялікі за донат са Швейцарыі. Вот, это оттуда этот, Шефе, Алістейн, дзякуй. Так. А знойдзецца хоць адзін адэкватны госць, які скажа Петрухіну, што мацаць па чужых кішэнях гэта паскудства. Адказваю, гэта кішэні Насці, гэта не кішэні уласна яе кішэні. Калі б яна працавала дзе-небудзь у якой-небудзь сферы, то, ну, у любой абсалютна. Гэта яе грошы. Яны не цікавяць мяне, но яна ўзначальвае рэвалюцыйнае беларускае СМІ, якое фінансуюць заходнія падаткаплацельшчыкі. І няма пры гэтым ніякай празрыстасці. І, канешне, гэта грамадская справа. Мы же, Алестэйн, пыталіся, а колькі зарабляюць лукашэнкаўскія чыноўнікі? Яны кажуць, а зачем это? Что это вы в наших кошельках? А мы-то платим вам деньги, і мы павінны гэта ведаць. Ну яны ж не хочуць. І тут Калі такіх сказалі, колькі атрымоўвае азаронак, нешта такой рыторыкі не было чутно. А што вось. здарылася? Увогуле я скажу, што ёсць краіны, я не памятаю дакладна, можа, я памыляюся, што можа, это Нарвегія ці нейкая іншая краіна, дзе можна нават проста ведаючы асабістыя дадзены чалавека, паглядзець у публічную запіс, колькі атрымоўвае, колькі плаціць налогаў і колькі атрымоўвае у год чалавек. Таму гэта у Беларусі нейкая, я не ведаю, вакол тэмы зарплаты нейкі арэол таінства, быццам бы 12 апостолаў там сядзяць, не ведаю. І заўсёды трэба маўчаць пра то, колькі ты зарабляеш і гэтак далей. Але ж у астатніх краінах это вельмі нармалёва казаць свой заробак і колькі на якой пасадзе хто атрымоўвае. А калі мы кажам пра любую... Не Так. нармалёва, они обязаны показывать декларацию о Я доходах, кажу, тому что яны... калі мы кажам пра працу за падаткі, то гэта ўвогуле подотчетная деятельность. Конечно, И справаздачная, везде да. это, можно посмотреть зарплаты того, кто сколько получает в правительстве и так далее. А мы не знаем не только не журналистов, мы не знаем, сколько наша так называемая президентка самопровозглашенная отрымовывает.
Да. Так што Алестэй, ну, вот так как бы. Я А думаю, колькі Макрон атрымоўвае, мы ведаем. Гэта вельмі проста знайсці ў інтэрнэце. ну вот, Мы лезем у кішэню к Макрону? Вот у не, меня а пытанне да Алексея. а хто вам сказал, что гэта праца, за падаткі? Не очень я понял, что Гэта значит. праца за падаткі, таму што грантавыя грошы гэта грошы падаткаплацельшчыкаў. Калі гэта будуць прыватныя фонды, тады пусть кажуць, што гэта прыватныя фонды Сораса, некага іншага. Але ж калі кажуць, што грошы выдзяляюцца Еўрасаюзам на падтрымку медыа, у тым ліку на нашу ніву, то гэтыя грошы выдзяляюцца са сродкаў Еўразвяза, а грошы Еўразвяза гэта грошы падаткаплацельшчыкаў усяго Еўразвяза. Таму прабачце, але гэта публічныя грошы. Гэта Ну не вось, нейкія грошы з воздуха. да, ну вось мне тут пишут, что, типа, вы обращались по этому вопросу в налоговую Польшу. Ну, во-первых, они в Литве. По поводу непрозрыстых справоздач я обратился к органам власти Польши насчет ЦБС, потому что я не могу найти в открытых доступах их справоздач, вот, а их финансирует так само и польская держава. И, конечно, это справа громадская. И тут кто-то еще пишет, что она что, политик, чтобы справоздачиться? Смешно. Нет, она не политик, она публичная фигура, которая Але берет гэта деньги. палітычная Да, дзейнасць и она, таксама. она, она займается политикой, она публичная фигура. Коли б это была яе газета, яе СМИ, пытання няма. Коли она сказала, это мое СМИ, какие пытания? И она вложила свои туда гроши, а там у них никаких трат, везде там как бы, ну, нули, никаких трат, никаких прибыли, просто им дают 1000, 1 200 000, и они просто уходят. И они же как бы уходят вообще, ну, непонятно на что. Вот в чем дело. Они же уходят на перепечатку Белты. Ладно, все, проехали. Долго мы про это говорим. Я думаю, что, ну, не то, что мне не хочется про это говорить, просто мы уже повторяемся, и тут как бы все понятно. Когда не нужно зарабатывать на том, что якобы нас представляют. Ну, все верно, все верно. То наша Нива пишет: ой, там к человеку пришли, который вообще там уехал в Польшу, пришли к родителям к его, которого вообще никто не знает. Ну, блядь, они сами рассказывают, тут занимаются, типа сидят на этом и рассказывают, как они тут живут, да, и к ним, и родители их там живут, и к ним никто не приходит. Но это тоже подозрительно, очень, очень подозрительно, да? Не, вельмі добра, што к іх радзіцелям не прыходзяць, але ж цікава, што к сваякам, бацькам іншых людзей, хто нават увогуле невядомы, чамусьці прыходзяць. Ну, вось гэта незразумела. Ну вот тады пытанне, адкуль у грантадаўца грошы, калі грошы выдае таксама дзяржава з падаткаў. Адкуль у грантадаўцы грошы? Як яны акумулююцца? Гэта палітыка Еўразвяза, падтрымка іншых краін. Напрыклад, у Германіі нават выдзяляюць грошы на то, чтобы пабудаваць у Перу веладарожкі. То есть Еўразвяз ну, распоряджаецца грашыма, як лічыць патрэбным. Своих падаткаплацельшчыкаў, як лічыць патрэбных, іх не ставят в курс дела, что они дают грошы Насці. То бок так атрымоўваецца? Ну, типа, нам нужно потрымаць нашу Ниву, там нужно дать им 1 000 000 с ваших налогов, они как бы дают, да, и типа и не. Такіх статей расходаў вельмі шмат увогуле ў Еўразвязе. Там очень много сомнительных программ, на которые финансируются. Беларусь это так. Почему, собственно, это не сильно разглядается в рамках краін Еўразвяза, які, напрыклад, участвуют в борьбе за уладу, я маю на увазе оппозиционные краіны, оппозиционные партии, які могли бы предъявить своим оппонентам, что вось ваша ўлада дае грошы на падтрымку нейкіх незразумелых беларускіх СМИ. Але ж гэта не самая вялікая праблема ў рамках Еўразвяза, таму ніхто не звяртае ўвагу на гэта, таму пакуль яны могуць пілаваць гэтыя грошы. Тому што шмат такіх праграм, вельмі шмат у Еўразвяза
дзе грошы ідуць незразумела куды. Таму Слушай, Еўразвяз Ксюша, сумнявая. но Мгм. Еврозвязу, зачем Еврозвязу вольная Беларусь? Зачем Еврозвязу кормить Настю? Зачем Еврозвязу кормить Тихановскую и Вельмі добрае Кабанова того пытанне. же? Зачем? Что это какие-то выдающиеся, блядь, люди? Или в Еврозвяз так хочет, чтобы Беларусь стала вольной? Никто в Я скажу Еврозвязе больш, не што хоча, каб Беларусь была незалежнай. І поэтому яны даюць грошы роўдам, каб тыя перапечатвалі повестку Лукашенко. Это маё меркаванне. Я так я скажу думаю. больш, што Літва будзе першай краінай, якая будзе супраць уступлення Беларусі ў Еўразвяз, таму што ў нас супольная гісторыя і у нас будзе канфлікт вялікі на гэтай глебе. Вось. І сябры, давайте скончым с Настей. Я считаю, что беларускія СМИ, беларускія дімсілы, яны жывуць па эканоміцы народнага болю. Замест таго, каб памагаць, гэтыя грошы можна было ў нешта ўкласці, что-то зрабіць, у дапамогу, хаця бы дапамагаць адэкватна людзям, уразлівым групам, пенсіянерам, ваярам, палітзняволеным. Ось яны гэта трацяць на сябе. А так людзі бачаць, што яны нікому не патрэбны. Яны разумеюць, какая бля рэвалюцыя, о чом вы кажаце? Что мы сидели для того, каб Настя ездила, бля, по всему свету, там Настя с этим, с дикпиком, с лебедькой, чтобы они там жрали эту паэлью в Мексике, мы за это сидели. Также люди задают вопросы, они же задают пытания про этого, про Казарцева, как это недоразумение трапило у редактора. И они же задают вопрос, смотрите, вот в Беларуси сейчас сидят, смотрите, чувак со спутника, Симоняновец, да, Симон Казарцев, Симонян Казарцев, возглавил наше радио. Что это за фигня такая? Из-за него ж пишут листы, Белсат пишет листы, что типа клевый чувак, лойки, шмойки. Бля, ну реально там котелок закипает, да, вот мне самому так подумаешь, ну его нафиг. Все, ну его нафиг эту Настю мы разобрали. Настя, надеюсь, что карма, я тебе не желаю ничего плохого, но надеюсь, карма твоя тебе догонить. Дагоніць і будзе цябе ў нейкі час вельмі сорамна перад беларускім народам, хаця ты, канешне, нікуды не вернешся, таму што ў Беларусі ты столькі атрымліваць, як тут, ніколі не будзеш. Так што пакупай себе хату, як робяць твои калегі. Хаця ты, можа, ты купіла, просто прыбедняешься. Так, кстати, тут сейчас я хочу убрать эту Настю. Настю не убирается. Сейчас, вот она. Оба-на. Чик. Вот. И раз мы вспомнили про Казарцева, да, и когда речи будет, да, Казарцев, кстати, працавал в пуле Лукашенко еще, это 2015 год, он там выделен квадратиком, я взял это с поста, 2015 год, то есть сябры. Даже до спутника он был прикорытным Он журналюгой. с 2015 года работает в «Спутнике». Это вместе было. Это, собственно, Да, я так да. понимаю, аккредитация «Спутника» была. Да, То а есть, до этого он был в пуле с Лукашенко, и вот там его дружок Латушка ходит вместе с Жераром Депардье. То есть вы понимаете, да, то есть говорить там, что это мы перемагаем кого-то, да, разом со Светланой Георгиевной, ну, это смешно чуть. Никто никого не перемагае. Так, ну что, давай, коли мы так, у нас сегодня так все идет про журналистику, сябры. Так, мы в эфире уже почти час, 51 человек нас смотрит. Давайте еще один тут скандальчик. Ну, не то, что скандальчик, а неприемная ситуация. Сергей Подсосонный написал пост. Ксюша, давай ты, а то что-то у меня уже язык заболел после этого, после ответов на вопросы в чате. Вот пост Сергея. Наша песня хороша, начинай сначала. Там. да, конечно. Я могу сказать про Подсасонного так. Да, не хотел нічога пісаць пра Белсат, бо жыву іншым жыццём, піша Сергей Подсасонны, не звязаны з ім. Аднак некалькі крыніцаў звярнуліся менавіта да мяне і лічу, што маўчаць не павінен. Пасля ўчарашняга допісу Ірэна Кацяловіч майго каментара там і потым выдаленай дыскусіі з спадаром Шырвелем Анатоль Шырвель
Калі ўсё пацвердзіцца, то дзейнасць кіраўніцы гэтай рэдакцыі Аліны Коўшык вельмі непакоіць. Сутнасць у тым, што мая былая каляжанка Ірына Слаўнікова, якая адседзела 4 гады за працу на Белсаце, вырашыла вярнуцца ў прафесію і рабіць сваю праграму. Толькі вось не ў рэдакцыі, якой кіруе Коўшык, а ў расійскамоўнай рэдакцыі. Вот так. Там цудоўная каманда, добрая атмасфера, і менавіта таму людзі імкнуцца быць часткай гэтага праекту. Шмат хто перайшоў працаваць менавіта туды з Белсату. Праграма Іры мае быць пра беларускую павестку, але па-руску. Мае быць, але ці будзе. Як паведамляюць мае крыніцы, гэта не спадабалася кіраўніцтву беларускай рэдакцыі, пачалася атака на расійскую рэдакцыю. Маўляў, новая праграма стане пагрозай для дзейнасці ўсяго Белсату. Нават з'явіўся адпаведны ліст, які меліся падпісаць супрацоўнікі беларускай рэдакцыі да кіраўніцтва тэлевізіі ды МЗС Польшчы. Прычым подпісы збіраліся ў лепшых традыцыях лукашэнкаўскай Беларусі. Калі цябе шантажуюць і ставяць перад выбарам, відаць, не дапамагло. І вось у пятніцу, як кажуць мае адбыцца таямнічая, як мае адбыцца таямнічая сустрэча ў рэстарацыі, і на ёй усё ж тая Коўшык, але і Святлана Ціханаўская, ды кіраўнік асяродка замежнага вяшчання польскай тэлевізіі Міхаіл Бранятоўскі. Нібыта на просьбу Коўшык сама Ціханаўская будзе пераконваць Бранятоўскага ў тым, што праграма Слаўнікавай пагроза Белсату і рабіць яе не варта. То бок Іра, канешне, у турме за Белсат адседзела, але не пляша пад дудку кіраўніцы, то атрымліваецца, яна сталася ворагам. Гэта называецца ўплыў на медыа ці не? Гэта ручное кіраванне ці не? Франц Вечорка, ці такая сустрэча мае мець месца, і чаму ўвогуле яна можа мець месца? А можа варта задацца пытаннем пра іншае? Праблемы з'яўляюцца невысокія прагляды вот так, і планаваная праграма Іры Слаўнікавай, толькі бездарнае кіраванне, няспынныя інтрыгі, даносы, нязносная атмасфера, звальненні, праграмы з нізкай аглядальнасцю за велічэзныя грошы. І хто за гэта ўсё адказвае? Так ужо павялося, што ў аўтарытарызме патрэбны знешні вораг, на якога можна зваліць усё свае хібы. Ці гэта не тая ж схема? А можа гэта задача такая — знішчыць рэшткі таго, што неяк супрацьстаіць прапагандзе? Тады пытанне, адкуль ідуць загады. Вось, увогуле, цікавы допіс спадара Пацасона, які працаваў шмат гадоў на Белсаце, які кажа пра тое, што яшчэ у каментарах вельмі цікава, там кажуць пра тое, што сама Слаўнікова вельмі нацыянальна арыентаваны беларускамоўны чалавек, які не просто так захацела стварыць праграму у рускаязычным сегменце, а таму што немагчыма было ёй зрабіць на Белсаце, таму што на Белсат бяруць нейкіх дзяўчын, якія працавалі, прасі Господзі, ў стрыпухах. Гэта іншы топік, але вось у Белсат бяруць таго, хто лаяльны, але не мае ніякіх ні бэкграунду журналісцкага, увогуле не мае ніякіх кампетэнцый. І вось мала таго, што яны не працаўладкуюць чалавека, які адседзеў, гэта увогуле нейкая бздура, адседзеў за вашы СМІ, яшчэ яны гэтаму чалавеку у іншай рэдакцыі хотят, так скажем, перейти дорогу и помешать ее работе уже в другом месте. Это вообще как магчыма? А іншае пытанне другое у мяне да таго, а якім чынам Ціханаўская увогуле да СМІ? У нас же ўсё незалежнае. Мы скажем, что гэта дэмакратія. Где дэмакратыя увогуле? Вось пытанне да гледачоў. Слухай, мне тут пытанне задае Алістейн. Петрухін, вы лепш задавайце крытычныя пытанні сваім гасцям, а не катайце вату аб тых, каму на вас напляваць. Как бы гэта слушная рэч. Справа ў тым, што каму на мяне напляваць, да, я стопудова ведаю, што ім на мяне так напляваць, таму што яны ў парадку, а я разважу еду, да. А крытычныя пытанні сваім гасцям, Ксюша не мой госць, мы сувядоўцы, а сёння, нет у Можна мяне. задаваць.
Да, Для пожалуйста, сваіх задавайте, я гасцёў. как Задавайце так любыя пытанні, калі ласка. Так, слухай, ну а что ты вообще там думаешь про Белсат вообще? То, что там они, ну, вот пишет подсосон, там, что хоть что-то, хоть как-то они противостоят пропаганде. Потому что мне падаецца, напрыклад, што няма таго, што раньш было, і Белсат, который раней быў сапраўды народным тэлебачаннем, просто ператварыўся ў інфаабслугу Ціханаўскай і АГП. Вось. Таму так, я нават яны спрабавалі падчас таго, калі быў піс пры ўладзе, яны троху спрабавалі яшчэ быць ну, не нейтральнымі, але ж яны задавалі нейкія пытанні да офіса Ціханаўскай. А калі прыйшла Коўшык, все пытанні скончыліся. Таму для мяне Белсат помер, калі падсасонны зышоў з ён вельмі прафесійны журналіст. Мне падабалася яго слухаць, напрыклад. І калі яны звольнілі такого чалавека, ну, у мяне вельмі вялікі пытанні. Гэта як Еўрарадыё ўвогуле памрэ, калі яны звольняць собака пытается умешаться в наш эфир. калі они Калі уволят яны твоего звольнілі любимого Лукашука, Лукашука, напрыклад. когда твоего любимого Лукашука уволят, Еврорадио помре? Так, якім бы ён ні быў, але ж усё ж ён больш прафесійны, чым яго калегі. Колесникова там это. Ну, Колесникова вообще как бы, да, такая вялая, маленькая. Так, ну что, Ксюш, почитаем комментарии. Там поблагодарю за донаты. Оксидант, дякуй, великий привет, Канада. Оксана, дякуй, США, дякуй, Алістейн. Дякуй за підтримку. Всегда так было и будет. Кто-то лучше устраивается по жизни, кто-то хуже. Ровности не будзе ніколі, як і справедливости. Тут справа ў тым же, это Конечно. понятно, что мы же кажем про принципы, мы кажем про принципы справедливости, про принципы нацыянальнай Беларусі. То бок мы змагаліся з Лукашенко, ад которого патрабавалі справедливости, празрыстасці. А калі купка людзей, якія тут, которых тут прызначылі заходнія краіны для сваёй зручнасці, каб мець такую типа падтрымку, да, типа Светы, которая прадстаўляе нібыта беларусаў альтэрнатыўных, да, рабіць свае справы, ну, заходнія. Вось. І яны пастроілі точно такой же мир. Вось у чым справа. І шмат людзей, которые ім паверылі, апынуліся тут. І калі б это были сумленные люди нормалевые, да, там, я кажу там про дым силы, там, Лебедик, там еще, все могло быть по-другому, но что? Бабло побеждает все, понимаете, бабло и отсутствие сумления, да. Конечно, я их всех вельмі добра разумею, никто не хочет працаваць, никто не хочет искать свой шлях у чужой краіне, у эміграцыі, гэта великое выпрабаванне. И, конечно, лепей сесть на гранты. Ну так а те люди, кто сидит, кто за это потерпел, их семьи разрушены. Блядь, мало того, что они посливали там все, что только можно было посливать, и никому не помогли, так у них даже вот это самое страшное. Что? Это надо, сейчас же вообще надо просто все это взять, перемешать и выкинуть, чтобы этого не было, потому что все дашэнту дыскрэдытавана, нічога няма. Вось. Нічога. Вось. И вот этот Белсат, вот эти вот тоже там увольняют. Нема, ні СМИ нема, нічога няма. Вось. Получаецца такая сітуацыя у нас атрымоўваецца, што Лукашенко знішчыў частку таго, што было троху дэмакратычнага ў Беларусі. Астатнія рэшткі вось гэтай нейкай незалежнай журналістыкі, незалежных нейкіх палітыкаў, гэта ўсё знішчылі вось гэтыя людзі, якія прыйшлі. І вось мы, атрымоўваецца, у горшым стане, чым было, але ж людзей, якія вовлеклись в палітыку, стала нашмат больш. І вось ситуация нейкая троху... Да. Вот тут вспоминаем Олеся Пушкина. Евросоюз тоже зарабатывает и делится с теми, кто им откаты платит. Думаю, что абсолютно они не могут не знать, что тут такого нет. Швейцария Я про гэта і казала, што гэта Швейцария ніхто не проиграла будзе Аргентине. А что ты сегодня без значка, без швейцарского?
Ну, Швейцария проиграла проиграл, да. Аргентине, что. Мгм. Проиграли сегодня наши. Так, а вот, кстати, сябры, мне тут, в соцсетях задали, пытанне. Так, вот оно. Немножко как бы поздновато я его увидел. Сейчас и хочу на него, ответить. Значит, Ирина Ворочкова, я думаю, ее шмат хто ведае, да, и она займаецца, легализацией белорусов, всех белорусов. Вот, и она вот пишет, под одним из моих постов, где я Светлану Георгиевну, ну, по факту, правильно, как бы определяю нелегитимной, безмандатной. Вот, Сергей, давайте вы нам расскажите, как провести новые выборы, чтобы потом этого человека признал весь мир. Ну и чтобы все могли голосовать, особенно те, кто в Беларуси живут. Так задолбала эта тема одно и то же, и а предложений ноль. Признайте уже то, что это невозможно, и закройте рот. Ну, Ирина, как бы я вам отказываю в том числе и потому, что вы грубите, потому что, ну, не хотел я вас ніколі как бы так чапать, ну, живете себе, живете, легализуете белорусов и легализуете, но вось гэта легализация белорусов ваша, да, насамрэч, я чуў даволі шмат кейсаў, што вы дапамагалі афармляць беларусам сумнеўныя дакументы, нібыта звязаныя з палітычным пераследам. А тыя беларусы насамрэч ні ў какіх пратэстах не ўдзельнічалі. Вось. І мне цікава, ваш бізнес па легалізацыі вот гэтых беларусаў усіх, яго ўжо правяралі адпаведныя службы? Ось. Я вам шчыра скажу, не жадаю гэтага, бо калі яны да вас прыйдуць, ну, вам гэта не спадабаецца. І гэта такая прамая прэамбула да майго адказа. Таму што гэта таксама з'яўляецца дыскрэдытацыяй. Дыскрэдытацыяй Беларусі ў вачах польскай дзяржавы, там, ну или літоўскай дзяржавы, хто ў Літве гэтым займаецца. Што сутнасці пытання, там, што я магу предложить? Я могу предложить, и я гэта предлагал раньше. Вот. Вы, Ірына, галасавалі на выбарах у каардынацыйную раду? І калі не сакрэт, то за каго? Вось цікава. Вось. Какие-небудзь эффект пазітыўны вы бачылі вынікаў гэтай каманды, да, эфектыўнай арганізацыі, там, которую Латушка ўзначальвае, і ягоныя там сябры? Вось. Я, калі быў у каардынацыйнай радзе, я пытаўся падымаць пытанні, якія сапраўды хвалявалі грамадзян. Вось. Але маі калегі па каардынацыйнай радзе іх цалкам ігнаравалі. Вось. А потом вось супрацоўнікі Латушкі, Мельнікава, да, вярталіся, ехалі спакойна ў Беларусь. І нагадаю таксама, што ў выбарах у каардынацыйную раду прагаласавала 2113 чалавек. Гэта я не ведаю, якой гэта там соты адсотак адсотка, да? Это агульныя паказчыкі, да? Это і гэта паказчык дзейнасці беларускіх ДМ-сілаў. Вы разумееце? Это показчик деятельности, это вовлеченность людей, это, прости господи, кого вот эти демократычныя дзеячы прывялі з пункту гледжання вот увагі да сваіх справ, кого яны вовлеклі па абодва бокі мяжы. 2200 2113 человек. И это в основном их какие-то сябры, знакомые. Вось. А мы же любим полтора. 600 тысяч нас з'ехала. 600 тысяч, да? Ну так это ж вельмі просто праверыць, да? По картам, по міжнароднай абароне, по ВНЖ. І дзе гэтыя людзі? Где яны галасуюць? Ну. Што канкрэтна дзе яны ўвогуле ўдзельнічаюць? Яны нідзе не ўдзельнічаюць, потому што дзякуючы вось такой Светлане Тихановской, да? Ну и плюс там и любят ей эти 15 тысяч вставлять. Из-за них тоже, кстати. Вот, что зрабіў бы конкретно я ў гэтым выпадку? Я лічу, што трэба абвесціць нармальныя выбары, растлумачыць грамадству іх важнасць і даць абранаму кандыдату 1 год кіраваць усёй сістэмай.
загадзя прапісаўшы сцэнар працэдуру імпічменту. І я упэўнены, што гэта будзе дакладна лепш, чым што-то 7 год цянуць ката за хвост з гэтым цыркам, з фотаздымкамі з фестываляў і ўсё такое. Я думаю, што так было бы лепей. Но гэта нікаму не цікава, таму што Святлана Георгіевна сінімі пальцамі учапілася за сваё, я так скажу, карытца. Вось сярожыка адправіла ва Флорыду, сама хутка паедзе. Таму што я думаю, што хутка гэта кончыцца. Вынікаў-то няма. Вынікаў няма ніякіх абсалютна. Вот это самое Ёсць такое. вынікі адмоўныя. Ну так, адмоўныя ёсць. Цікавая фотка, нет, не это, цікавая фотка, короче, нашел у этого, у Добротвора. Значит, посмотри, она встречается с сенатором и руку тянет ей в карман. Ну и Добротвор, провокатор, написал: Тихановская лезет в карман сенатора США, отвлекая ее взглядом. Редко вижу фотографии, передающие всю суть нашей титульной оппозиции. Абсолютно круто, респект Добротвору. Илюха, дзякуй, зрабіў ты мой дзень сегодня. Потому что, да, коли у людей такие ассоциации возникают, это ж не только у тебя, это, ну, реально очень смешно. Очень смешно. Да, А, фотка прикольная. Тут еще мне скинули к нашей Ниве, короче, артыкул у іх быў. Амерыканцы любяць гаварыць пра заняпад Еўропы, але большасць еўрапейцаў жыве лепш за іх, праўда, яшчэ не беларусы. І вось артыкул яўна антыамерыканскі, але гэта, ну, гэта бздура, таму што амерыканцы жывуць лепей у 2 разы, заробкі у іх вышэй і ўзровень жыцця вышэй, гэта відавочная рэч, але ж вось тут тырчаць грошы еўразвязы і бачна, што гэта СМІ не прыватнае, а яно у тым ліку працісквае павестку Брюсселю. Вось. І значыць, выгадна Брюсселю рабіць тое, што яны робяць, чтобы ў Беларусі вось была такая пазіцыя. Такую, раз яны падтрымліваюць. Навошта яна патрэбна, вось ім нужна она в такім выглядзе. вось тут нам кажуць: дзякуй вялікі вам незломным. Я не зацыпкал, але яны аб гэтым так. Цыпкалы будут у корыта Тихановская, молчали бы в тряпочку. Ну, я абсолютно вам скажу, я абсолютно супраць расійскага свету, якім лічу і Тихановскую, і Цыпкалу, і Віктора Дмітровича Бабарыку. Нічога добрага Тихановскі, нічога добрага Беларусі не неслі. Да гэтых высноў я прыйшоў пасля турмы. Вось, ну, как бы так. Дзякую вам, сябры, што гаворыце аб тым, што хвалюе шмат беларусаў за вашу сумленнасць. Ну, насамрэч, Аксана аб гэтым гаворыць, оно такое. Ну, такое. Каму гэта цікава? Ну, добра, што ў нас ёсць 100 чалавек. Ну, проста галасы павінны гучаць, і я лічу сваім как бы доўгам там. Я не ведаю, калі я ўжо сяду на машыну, калі я буду зарабляць грошы на машыне, тады я ўжо, мусіць, закіну блог. Но пакуль у меня ёсць сілы, я хачу пра гэта. Ух ты, сегодня на канале Стася Гліннік вельмі скардзілася на вас. Стася Гліннік, между Ого! Стася Гліннік, сябры, паміж іншым, павінна, а яна тада была этой віцэ-спікеркай Координацыйнай рады. Я пра гэта не вспоминаю. Так, просто вось яна тут написала, вось, і яны не аплацілі мне дарогу, хаця павінны былі аплаціць. Вось, і гэта мне как бы падкрэслівае, што, ну, наколькі яны, ну, мелкія, да, то бок, яны там 60 там даляраў. Для меня гэта как бы істотная сума там, или там 50, туды-сюды с Катовицы или с Вроцлава в Варшаву съездить, да. Вот, на велосипеде накатать это мне нужно там 2 дня. Но и все, я еще писал, короче, ну, смешные они просто, ну, блин, не знаю, несерьезные, вообще несерьезные. Там мне еще потом этот Кравцов писал, там мы тебе там отдадим, там $30 каких-то. Короче, сябры, им верить нельзя, им веры нет, тем более этой Глинник какой-то непонятный Шушкевича внучки там вообще непонятно. Лос-Анджелес, здорово. Так, хвалю я. Так. А на каком канале? Наверное, в этом.
Ладно. Ну, но написали в каком канале? Реформаторов? Так, Клиник? Кто? Глиник. Страшно это то, что на данный А момент. это у Гурневича она была на канапе. Вось, собственно, у меня А, сейчас открыта как раз пост в Твиттері Гурневича, хто кіруе Ціханаўскай, як выглядае праца яе офіса, што вядома пра знікненне Мельнікавай, ці праўда, што офіс уплывае на гранты, чаму Ціханаўская цяпер у Варшаве. Пра гэта я размаўляю са Станіславай Гліннік, унуткай Шушкевіча і дарадцай Ціханаўскай. Вось. ну, понятно. Ну, Паразітуе на яе Гурневич и шлюб. с Рогаткой размовлял, с которой книжку там фотографирует везде, там, с этим вином. Короче, Але ж для мяне вось Гурневіч з тых, хто яшчэ працуе, каго яшчэ не звольнілі, найбольш прафесійны журналіст. Але ж пытанне да яго гасцёў ёсць, конечно. Так, вельмі выборы шмат. выборы в КС проводят, а тут невозможно вдруг стало. Не понял, про что. Так, за гроши Ворочкова и только по узкой теме. У белорусов не только вопросы легализации, а она пиарится тупо на работе обычной. Пятрухін увесь час размаўляе на жорсткай трасянцы, але скіл валодання роднай мовай расце лепш так, чым ніяк. Таму пацерпім. Сябры, я вам скажу шчыра, я хачу і размаўляю на беларускай мове і буду на ёй размаўляць. Рускую не ўжываю, інагда пераходжу тут у эфірах, но я просто вельмі люблю. Особенно Сымон Музыка, Якуба Коласа. Я читал в тюряге и плакал. И тогда я понял, что беларуская мова лепшая на свеце. На жаль, не магу я так авалодаць ёй, каб ну, я все роўна буду старацца і памру я беларускамоўным 100%. Вось, меня больше как Цудоўна. Тихановская, Барачкова чересчур умная. Мне посоветовала делать зубы, где я их потерял, то есть после суток и СИЗО. А просить у офиса типа нельзя. Вот такая она помощница белорусов. Так, здравствуйте, чат. Нема Так, слова. это так. Так, ну что, Ксюш, давай последнюю новину рассмотрим. Тихановская выступит на американском форуме по беспеции в Аспене. В Аспене. Я не знаю, почему тебя эта новость цепанула, потому что, ну, Тихановская везде ездит, как бы, ну, понятно, Не, что гэта да таго, што як і ў Давосе вельмі Аспен гэта дарагі курорт ЗША. І вось такі ўзровень жыцця ім вельмі падабаецца. І вось таму яны будуць за гэта трымацца. Вось за такія навіны. Ну окей, выступіць яна там добра для яе, але ж не для Беларусі. А что Беларусь от этого отрымает? Потому что я разумею, что вот Нічога. ее приглашают, что она ведомая такая, типа, в этом мире, да, там, типа, как тогда там, кто там в эмиграции, зручная, как это, с большим символическим капиталом представляет демократическую Беларусь. Вось, а что атрымлівает гэтага Беларусь? Вот это пытанне. Вось. Нічога. Сябры, і апошняя, самая будет апошняя навіна, она будзе караценькая. Может быть, кагосьці яна зацепіць у том плане, што мы найдём новага сведку. Пана медыка, так, где она? Ой, у меня была такая красивая, блин, что-то. Короче, клиника, это что это? Вот это я убрал Настины путешествия, не показал, не нашел ее. Так, сейчас Панамедика. Сябры, Панамедика. Очень у них крутой сайт. Там этот Павел Борухов. В общем, подали они на одного белоруса в суд и просят с него 100 тысяч злотых. Ось, на эту панамедыку мне скардзіліся люди, что у них вельми мутные схемы. Сайт у них бесподобный, просто сделан по высшему разряду. Ну и смотрите, ценник бывшему политзаключенному 23 тысячи злотых, 7 тысяч евро. Вот. И с этим пациентом у них были проблемы. Ну, в смысле, проблемы были у пациента с панамедикой. Это друзья Лявончыка, як утверждает вирус. Яны вместе супрацоўнічалі. І мне цікава, чым там будзе все гэта скончыцца, потому что гэтыя люди, якія вось мне далі гэтую паперу, яны з імі сварыліся і потым сказали, у нас няма просто грошай на них, и все. Таму там не сделали лечение, как и Виталию Жуку. Короче, вот такая вот штука грустная. И это все как бы идет, видите, сейчас Кравчуку отказали в лечении, отказали еще одному. У них просто нет средств, нет средств, нет средств.
помогать политзаключенным. Деньги куда-то все уходят. И завышенные цены они назначают, жаловались на этих стоматологов. И нет у них прозрачной, значит, расписки, на какие материалы идут. Ну, вот все такое. Ну, посмотрим, что там будет, потому что я буду за этим наблюдать. Вот. Вы сильные люди, спасибо вам. Никто не хочет тянуть такие тяжелые темы, но кто-то должен. Но главное, чтобы это было, как бы, главное, чтобы это было корыстно. Так, ну что, Ксюша, будем тады развітвацца. Яшчэ раз, сябры, вялікі вам дзякуй за вашу актыўнасць. Вялікі вам дзякуй за падтрымку финансовую. Вось завтра у меня, Ксюша, начинается вождение на категории С, практика. Я буду учиться и буду Да, становиться софиком, не віншую. софиком, не знаю. Ну, там у меня потом с прицепом будет. Вот. Так что всем спасибо, Ксюша, спасибо тебе. Друзья, кто хочет из вас выйти со мной в эфир, запрашаю. Давайте, выходите, поговорим, либо в Диаспоре Лайв, либо можем зрабіць новостную какую-нибудь передачу, как с Ксюшей. Давайте пробовать, коли ласка. Вось. Только донаты все мои. Конечно. Вось. І Так, там ну что, вподобайкі ўсе, і шэрці гэты стрым і іншыя. ну, тады живе Беларусь, Боже, храняй Америку, слава Жывяць. Украине. Желаем победы украинскому оружию, которые сейчас лупят русских фашистов. Вот. Только выстоите, пожалуйста, вернитесь все живыми домой. Ну, да побачення. Нех жыве Польска, конечно. Да побачення. На побачення. Мне позицал, все життя говорить з нами. Камеру крючена, круг на и правда у шоке. Как замолчать, как кричать, целый. Живешь. Яму кричали, стой, свой рот закрой. Циснули страхом и турмой. Але мать с ней стискали круг. Дым гучней становился дух. Народный револьтер. Голос в улице, прямая размова. Народный револьтер. Пытание людей не примусить молчать николи. Хтось меняет слово и экран, але сутность не меняется з нами. Камера не тае, хто был и ким учора, и это не сховать новыми миллионами. Народный револьтер. Голос в улице, прямая размова. Народный репортер. Пытание людей нас не примусить молчать ніколи. Сёння Петрухін, завтра кожны з нас. Пакуль працуе камера, правда жыве ў нас. Жыве!